Вітаю, даражэнькія! Читаем книжку Свена Нурквиста «Пригоды Петсона и Финдуса». Сярод палёў ды лугоў стаіць хутар. На хутары ёсць куратнік і майстэрня, дрывотня, прыбіральня, сад і дом. Тут і жывуць стары Петсон і яго коцік Фіндус. Аднойчы Фіндус прыдумаў новую гульню. «Петсон, – сказаў ён, – я тут схаваў розныя рэчы, а ты мусіш іх знайсці. Першая рэч ляжыць там, дзе квохчуць. Знойдзеш?» Зараз паглядзім. Так, вось тут у нас звычайна квохчуць, – сказаў Петсон і зазірнуў у куратнік. А мы ведаем, мы ўсё ведаем, заквахталі куры. Стихніце, – закрычаў на іх Фіндус. не падказвайце. У адным з адсекаў у саломе Петсон адшукаў міску. «Правільна!» – узрадаваўся Фіндус. Наступная схованка там, дзе стукаюць малатком. У майстэрні Петсон звычайна стукае малатком і майструе розныя дзіўныя рэчы. Стары і коцік пайшлі туды. Ну тут вельмі шмат усяго, разгубіўся Петсон. А вось гэтага тут звычайна няма, падказаў Фіндус. Петсон шукаў ды шукаў. Урэшце рэшт ён знайшоў 3 яйкі. Правільна, сказаў Фіндус. Пакладзі іх у міску. Трэцяя схованка там, дзе пад зямлёй расце нешта доўгае. Петсон крыху падумаў і пайшоў да свайго агарода. Наперадзе бег коцік Фіндус, а следам за імі куры. На агародзе раслі морква і гарох, бульба і рэвень і шмат чаго іншага. Сярод усіх гэтых раслін Петсон адшукаў бетон з малаком. Правільна, там мусіць быць малако, сказаў Фіндус. А чацвёртая схованка у пакоі з плітой. Дзе ж гэта ў нас пліта? Задумаўся Петсон. Яны пайшлі на кухню. Гэта нешта, на чым можна пячы штосьці круглае ды смачнае, падказаў Фіндус. Я, здаецца, пачынаю здагадвацца, што ты задумаў, прамармытаў Петсон. На крэсле ён знайшоў патэльню для бліноў. Мой коцік захацеў бліноў, усміхнуўся Петсон. Так, закрычаў Фіндус. Як ты здагадаўся? Яны змяшалі яйкі, муку, малако і крыху цукру ў місцы. Пакуль Петсон пёк бліны, Фіндус чытаў яму ў голас. Аднайчы жыў-быў кот, у якога быў стары, які пёк бліны. Наогул Фіндус усё гэта прыдумаў, бо коцік не ўмеў чытаць. А потым яны сядзелі ў садзе, пілі каву ды елі бліны з сочывам. Было вельмі ціха ды спакойна. Толькі птушкі спявалі ў кустах бэзу, дзесьці рыкала карова. «Ах, як добра, што ты таксама тут жывеш, Петсон», – сказаў Фіндус. «А як я рады, што ты тут жывеш са мной», – адказаў Петсон. «Так, мы лепшыя сябры ў свеце», – усміхнуўся Фіндус. «Ну, вядома», – згадзіўся Петсон, – «назаўжды». Вось бачыце, мае маленькія, нават такую звычайную справу, як выпечка бліноў, можна ператварыць у сапраўдную прыгоду, як гэта зрабілі Петсон і Фіндус. Тады жыццё робіцца больш цікавым, сяброўства больш цёплым, а бліны больш смачнымі. Авой, здаецца, Фіндус ужо заснуў, згарнуўшыся клубочкам на ложку Петсона. Час і нам адпачываць.
Солодких вам снов.